Чаго ты баішся? У нас усё жыццё наперадзе, каб кахаць. Шчасце бывае такім мімалётным, а жыццё поўнае трывог і нягод. Боль гэта для жанчын. Неразуменне родных, Ты ж нічога не ўмееш. Хто дапаможа табе? здрада каханага, Я табе больш не веру. жахі нямецкай акупацыі. Или утягаете. Якія яшчэ выпрабаванні могуць выпасць на долю жанчыны? Яна абрала змаганне. Трэба быць моцнай. Ты не можаш мне дапамагчы. А трэба было дапамагчы і зразумець. Трэба жыць. Вы вельмі мужная. Трэба змагацца. Міжнародны французскі канал прадстаўляе Мары Трансіньян, Марына Уладзі, Жан-Мішель Фэт у фільме «Вікторыя» на першым нацыянальным тэлеканале. Добрый дзень. Дазвольце прадставіць вам мой Магнум 44. Ну і бабулька. Не, гэта не дэтэктыў. Гэта камедыя. Міжнародны французскі канал прадстаўляе «Цётухна з ламбарда» 23 кастрычніка на першым нацыянальным тэлеканале.